Добрый вечер. У нас новины по-белоруску и без цензуры. С вами Ольга Старостина. Запрашаю на объектив. Лік конкурентаў Лукашэнкі сапраўдных і уяўных ЦВК зменшыла больше як утрая. Наше патрабаванне – гэта адстаўка Лукашэнкі, ён не мае права ўдзельнічаць у выбарах. Зарэгістравалі 15 ініцыятыўных групаў. Волю народа фальсификовать немагчыма. Бунт лекараў у Бобруйску. Медики потребуют годных заработков. Мы работаем в условиях инфекции. И уже по указу 131 нам должны быть надбавки. Но наша администрация и бухгалтерия считают по-другому. Дзяржканалы адмовіліся здымаць пра гэты сюжет. Слуга народу прэзідэнцтвае ўжо роўна год. З гэтай нагоды Зеленскі даў адмысловую прэс-канферэнцыю. Я як людина. Я як чалавек хацеў бы зрабіць паузу на хвіліну. Як просто чалавек. Я вельмі хутка, дзе тут найбліжэйшая. Банкір, айцішнік, фермер, палітыкі ды актывісты. Цэнтр выбаркам зарэгістраваў 15 ініцыятыўных групаў прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва. Хто не прайшоў адбору ЦВК, а каму дазволілі ўдзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі, распавядзе Александр Папко. З 54 засталося 15. Столькі групаў для вылучэння кандыдатаў на прэзідэнцтва зарэгістравала Цэнтральная выбарчая камісія. Кто за? Постановление принято. Завтра подпісы змогуць збіраць Александр Лукашенко, бізнесоўцы Віктор Бабарыка і Валерый Цапкала, апазіцыйныя палітыкі Юрась Губарэвіч, Мікалай Казлоў, Вольга Кавалькова, экс-дэпутатка Ганна Канапацкая, кіраўнік кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дмітрыеў, сацыяліст Сергей Чэрачань, дэпутат Сергей Гайдукевич, фермер Юрый Ганцевич, актывіст Уладзімір Няпомняшчых і палітычныя навічкі, такія як Наталья Кісель ці Святлана Ціханаўская. Адзін з навічкоў – гэта фронтмен гурта «Зніч» Алесь Таболіч. Музыка хоча сыграць на кантрасце з іншымі прэтэндэнтамі. Я разумею, што там вельмі шмат менеджераў, айцішнікаў, якія там займаюцца эканомікай, палітыкай. А вось якраз творчая інтэлігенцыя, якой неабходна ствараць перш-найперш нашу ідэю, нацыянальную ідэю, іх там няма. Айцішнік – гэта былы дырэктар парку высокіх тэхналогіяў Валерый Цапкала. Журналістам ён заявіў, што выбары ў Беларусі не фальсифікуюць, а сябе назваў не апозиционером, а реформатором. Здесь надо просто брать опыт наиболее успешных стран мира и пытаться его применять. Точно так же, как в свое время мы опыт наиболее успешных технологических парков мы смогли применить это на территории Беларуси. На тое, што галасы палічаць справядліва, спадзяецца былы кіраўнік Белгазпромбанку Віктор Бабарыка. Я считаю, что любые выборы – это изъявление воли народа. Волю народа фальсификовать немагчыма. А вось прадстаўніца беларускай хрысціянскай дэмакратыі заявіла, што выбараў у Беларусі няма. Групу яна рэгіструе не каб збіраць подпісы, а каб ладзіць пікеты. І наше патрабаванне – гэта адстаўка Лукашэнкі, ён не мае права ўдзельнічаць у выбарах. Калі ён удзельнічае і ўдзельнічае лідер Мошна са сваімі сябрамі участковых камісій, то зразумела, што вынікі будуць фальсифікаваныя. Групы Сергея Ціханаўска Лідія Ярмошына не зарэгістравала, бо пратэставы блогер адбываў арышт. Кандыдаваць вырашыла ягоная жонка Святлана. У вас есть действительно у самой намерение выдвигаться кандидатом в президенты, или вы просто спарринг-партнер? Мечтала об этом всю жизнь. Стать президентом? Да. Сярод 39 асоб, у якіх ЦВК да выбарчай гонкі не дапусціла, больш за 20 паплечнікаў Мікалая Статкевіча, некалькі блогераў і адзін прыхільнік рускага міра. Улады паказваюць, што будуць жорстка перасякаць, перапыняць тыя палітычныя сілы, якія будуць спрабаваць задзейнічаць вуліцу выбарчай кампаніі. Здаць у ЦВК неабходныя для ўдзелу ў выбарах 100 000 подпісаў, прэтэндэнты павінныя 19 чэрвеня. Александр Папко, Белсад. Датэрмінова вызвалілі Сергея Ціханаўскага. Блогер адседзеў толькі траціну арышту. Аднак дагэтуль невядома пра месцазнаходжанне некаторых затрыманых напярэдадні паплечнікаў Мікалая Статкевіча. Што адбываецца з апанентамі ўладаў, высвятляла Юлія Лабанова. Атрымаў агулам 45 судняў арышту, аднак нечакана выйшаў на волю пасля 15. Сёння міліцыя вывезла Сергея Ціханаўскага з изолятару часовага ўтрымання Гомля и попросту выпустила на улицу. Главная причина, почему меня задержали, я считаю, что чтобы не дать мне подать документы в ЦИК в качестве кандидата в президента Республики Беларусь.
Аўтара папулярнага YouTube-каналу затрымалі 6 траўня пад Магілёвам. На наступны дзень пасля ягонай сустрэчы з падпісчыкамі. Арыштавалі ж за ўдзел у леташняй акцыі супраць беларуска-расійскай інтэграцыі. 15-дзённы тэрмін пакарання павялічыўся ўтрая. Блогера двойчы судзілі ўжо за кратамі. Для ўлады зручна вось так подвесіць вось гэтую пастанову і ў любы момант взять і арыштаваць чалавека. Тое самае і зараз адбываецца у Сергея, бачыце, 2 разы по 15, то бок 30 сутак неадседжаных. Зараз будуць глядзець, куды ён паплыве. Пакуль Ціханаўскі быў за кратамі, паплечнікі спрабавалі зарэгістраваць у ЦВК ягоную ініцыятыўную групу, аднак атрымалі адмову. Затое Цэнтр выбаркам зарэгістраваў групу ягонай жонкі Святланы Ціханаўскай. А вось як павярнулася спроба абскардзіць у Верховным судзе адмову ў рэгістрацыі для 8 асобаў з каманды Мікалая Статкевіча. Міліцыя адрэагавала на тышоткі. Лукашенко боится только протеста. Ён допускае ў свой выбарчы балаган толькі тых, хто гатовы там свядома ці несвядома гуляць ролю клоунаў. Сёння над затрыманымі за зачыненымі дзвярыма адбыліся суды. Пакаранне ў выглядзе 7 сотняў арышту атрымаў Артём Бабок, хоць на ім і не было правакацыйнай майкі. Іншых кандыдатаў пратэсту да іхных паплечнікаў суд забавязаў сплаціць штрафы ад 5 до 50 базавых велічыняў. Юлія Лабанова, Белсат. Мяжа з Беларуссю застаецца на замку. Тым часам, як нашыя суседзі паступова аслабляюць каранцінныя захады міжсобку. Колькасць захворванняў у іх не павялічваецца. У Беларусі ж нават паводле афіцыйнай статыстыкі пік эпідэміі не мінуў. Валерый Руселек падрабязней. Пратэсты супраць хлусні і пустых абяцанак. У Бабруйску працаўнікі мясцовай падстанцыі хуткай дапамогі ўчынілі сёння стыхійны бунт. Абурэнне людзей справакавала здымачная група тэлеканалу «Беларусь-1», якая прыехала здымаць сюжэт пра атрыманыя за працу ў часе эпідэміі COVID-19 дадатковыя выплаты. Пры гэтым працаўнікі дзяржаўнага тэлеканалу паразмаўлялі толькі з 2 медыкамі, якія адзіныя сапраўды атрымалі надбаўкі, а з астатнімі нават не захацелі гутарыць. Перевозка с инфекции, это, например, или домой их перевезти уже подтвержденные, а которые мы как я бригаду вожу, пневмонию перевозим, к примеру, но она не подтвержденная, все, нам не платится это. Я не знаю, это уже как с ними, почему и бунт подняли. Між тым працы, прынамсі найбліжэйшым часам, у медыкаў не паменшае. Міністэрства аховы здароўя заявіла пра яшчэ 4 смерці і 918 новых выпадкаў каранавіруснай інфекцыі ў краіне. Агулам, паводле ведомства, на сёння ў Беларусі зарэгістраваныя 32 426 станоўчых вынікаў тэсту на COVID-19 і 179 смерцяў. За ўвесь час эпідэміі афіцыйна выздаравілі 11 415 пацыентаў. Гледзячы наши беларускія навіны, похоже, что ничего страшного не отбылось. В целом я поддерживаю то, что у нас нет карантина. Все-таки, скажем, финансово наша страна себе этого не может позволить. Экономика страдает. На базар придешь, товаров нету. Все подорожало, конечно. Наше руководство республики ведет себя очень грамотно, правильно, и поэтому думается, что мы выйдем с победой. А каб тая перамога набліжалася шпарчэй, нашай краіне дапаможа і Захад. Адзіночныя Штаты Амерыкі выдзелілі Беларусі $1 700 000 на барацьбу з каранавірусам. Паводле Дзярждэпартаменту ЗША сродкі прызначаныя для фінансавання лабараторыяў, актывізацыі выяўлення выпадкаў COVID-19 ды ўзмацнення эпідэміялагічнага нагляду. А напярэдадні пахвалілі афіцыйны Менск і ў Брусэлі і таксама заявілі пра магчымасць макрафінансавай дапамогі. Цяпер у Беларусі з'явіўся унікальны шанец. Цікавым чынам, з-за выкліканага COVID-19 крызісу мы бачым узнікненне зусім іншага падыходу ў краіне у дачыненні еўразвязу. Урад працуе з намі, у нас уже было некалькі кантактаў. Я думаю, што ў нас цяпер гістарычная магчымасць сапраўды пераламаць сітуацыю і развіць станоўчы імпульс у нашых адносінах. Што праўда, уласна з Менску і станоўчы імпульс у беларуска-еўрапейскіх дачыненнях і макрафінансавая дапамога могуць выглядаць куды менш маштабна, заўважае філосаф, метадолог Владзімір Мацкевіч. Можна разглядаць зніжэнне коштаў на візы для беларусаў да 35 еўра як добры крок да збліжэння нашых двух суб'ектаў, бо еўразвяз это не краіна, сказаць
двух краінаў немагчыма. Ось, таму, напэўна, менавіта гэта і маецца на ўвазе. Паводле Мацкевіча, насамрэч у беларуска-еўрапейскіх стасунках практычна нічога не змянілася, акрамя бадай толькі пазіцыі шантажу, якую заняў афіцыйны Менск. Беларуская дыпламатыя патрабуе ад еўрапейцаў больш лагодна ставіцца да Беларусі, бо калі мы пасварымся з Еўропаю, то сюды прыйдзе Расія. Агулам у свеце на сёння зафіксаваныя ўжо больш за 5 мільёнаў выпадкаў COVID-19. Ад хваробаў, выкліканых новым каранавірусам, прызнаныя смерці каля 325,5 тысяч чалавек. Пры гэтым шэраг краінаў распачалі аслабляць уведзены раней карантын, у тым ліку нашыя суседзі. Гэтак ад паслязаўтра Украіна адкрывае межы з еўразвязам і Малдоваю. З Беларусю ды Расіяй не. Валер Руселік, Белсат. Тыдзень таму у Баранавіцкай гарадской паліклініцы нумар 3 захварэлі ўсе лекары агульнай практыкі. Адна доктарка памерла. Больш аб Баранавічах няма ніякай афіцыйнай інфармацыі. Што адбываецца ў горадзе, высвятляла Алена Дубовік. Яшчэ ў канцы красавіка заехаць у Баранавічы можна было толькі затрымаўшыся на пасту ДАІ з медыкамі, якія правяралі, ці не хворы ты на вірусную інфекцыю. Сёння ўезд у горад вольны, але ці значыць гэта, што эпідэміялагічная сітуацыя палепшылася? Тыдзень таму старэйшая дачка Анастасии трапила ў шпіталь и апынулася ў палаце с девчонкой с коронавирусом. В тот же вечер ее завозят в инфекционную больницу, во взрослую, вместе с этой девочкой и подселяют в палату к женщине какой-то. На утро я разговариваю с этой женщиной, говорю, вы с чем лежите? Она говорит, с пневмонией лежу. Вот. И я говорю, анализ на тест на коронавирус, она говорит, еще неизвестно. Я говорю, так а с кем лежали до Юли? Она говорит, с 2 медсестрами, у которых был ковид. Увесь час пасля выпіскі у дзяўчынкі трымаецца тэмпература, але тэст на коронавірус адмоўны. У гэты панядзелак у больніцу з пнеўманіяй трапіла і сярэдняя дачка Анастасии. А галоўны доктар больніцы ў сітуацыі Анастасии не ўбачыў нічога незвычайнага. Я лично сам переболел ковид-ассоциированной пневмонией, был на листке нетрудоспособности 7 дней, находился дома на лечении. С пятницы я работаю уже и вышел на работу. У меня еще сохраняется кашель, но у меня мазок отрицательный, я уже работаю. И изменения в легких у меня, я даже не делал КТ, ни первое КТ, ни контрольный. Пациентов с пневмониями да коронавирусом у Барановичах шпитализуюць ужо ў будынак радзільні, а цяпер масово пачалі выписывать и пациентов неурологии. Сейчас выписывают, потому что врачей не хватает, якобы расформировывают отделение неврологии и отправляют лечиться в поликлинику. С этим коронавирусом все связано, все понятно, но хотелось бы, если лег уже в больницу, то долечиться. А врачи, конечно, нормальные, тут я ничего не скажу. Молодцы, но они ничего не могут с этим сделать, и это приказ свыше. Пациенты с подтвержденной пневмонией пересовываются по городе свободно. Пневмонию двухстороннюю подхватил. У вас подтвержденная пневмония? Да. И вас не госпитализуют? Вот, сейчас иду, все бумаги несу. Як арганізаваная праца з хворымі на пнеўманію, мы запыталі ў галоўнага доктара, але афіцыйнага каментара не атрымалі. Пожалуйста, проходите, мы знаем, с своей паникой разберемся сами в городе, хорошо? Без вашей помощи. Машины хуткай дапамогі да больніцы пад'язджаюць з перыядычнасцю раз на 10-15 хвілінаў. Перасоўваюцца медыкі і на асабістым транспарце. Много больных, но много которые лечатся дома. Вот, например, моя родная сестра. Есть среди знакомых захворевшие? Да, много. А приблизно сколько? Скажем так, из 10 – 8-9. В Барановичах все доброе. Вируса... Вы видите вирус? И я не вижу. Паводле кіраўніка аблздраву Віктора Михайлаўскага, самая напружная ситуация ў Берасцейскай вобласці ў 4 раёнах, у тым ліку у Барановіцкім. Алена Дубовік, Белсат. На лаве падсудных кіраўнікі Пухавіцкага райвыканкаму і мясцовых прадпрыемстваў. Крымінальную справу аб карупцыйных злачынствах разглядаюць у судзе Менскай вобласці. Абвінавачанне кажа пра сістэматычныя хабары агулам больш як на 16 000 рублёў. Пра затрыманне кіраўніка Пухавіцкага раёна Сергея Ленкаўца стала вядома напрыканцы кастрычніка 2018 года. Прэс-служба следчага камітэту паведамляла, што справу распачалі на падставе матэрыялаў галоўнага ўпраўлення барацьбы з эканамічнымі злачынствамі і што ў ёй праходзіць не толькі кіраўнік раёну, але і іншыя чыноўнікі ды бізнэсоўцы.
Роўна год прэзідэнцтва Уладзіміра Зяленскага. Камедыйны акцёр граў ролю прэзідэнта Украіны ў серыяле, але ўжо 365 дзён у рэальнасці адчольвае краіну. Пра мешкавыя вынікі прэзідэнцтва Зяленскага ў сюжэце маіх калегаў. Год таму прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі заступіў на пасаду і ўжо падчас інаўгурацыйнай прамовы звольніў кіраўніка службы бяспекі да генеральнага пракурора. Пасля распусціў парламент і прызначыў датэрміновыя выбары. Вся дискуссия шла в другом контексте, что будет перенесен центр принятия решений в парламент. Исходя из этого, все, в принципе, оценивали архитектуру дальнейших 5 или 4 лет правления Зеленского именно под этим ключом. А потом произошли парламентские выборы. Партия «Слуга народу» узяла большасць галасоў у Верховнай Раде, і парламент пачаў прымаць законы адзін за адным. Між іншага, удалося адкрыць рынок зямлі, хоць паводле апытанняў больш за палову украінцаў былі супраць. Этот парламент под, в принципе, пристальным надзором Зеленского сделал то, что не получалось ни от кого. Они убрали мораторий на продажу земель сельскохозяйственного назначения. Яшчэ прэзідэнт паспрыяў вяртанню палонных і зняволеных у Расіі маракоў. Як бы там ни было, 135. Як бы там ни было, 135 чалавек вярнуліся ва Ўкраіну, і палітычна зняволеныя, і нашыя маракі. І 75 чалавек выйшлі пасля нармандскай сустрэчы. І нягледзячы на коронавірус і на тое, што новая сустрэча ў нармандскім фармаце не адбылася, мы змаглі даціснуць і вярнуць дадому яшчэ 20 чалавек. І гэта вялікая перамога. І мы вядзем новыя перамовы з Расіяй пра абмен. Але праблема ў Украіне не меншая. Эканамічная сітуацыя пагаршаецца, наклала адбітак на яе і пандэмія коронавіруса. Ёсць канфлікты ўнутры прэзідэнцкай фракцыі. В команду к Зеленскому, по словам Гончарука, пришло 3 типа людей. Это люди, которые были за перемены, люди, которые стояли за президента, и люди, которые стояли сами за себя. Так вот, Гончарук утверждает, что последняя группа тех, которые заботились о своих собственных кормушках, она сейчас, к сожалению, взяла вверх. З 435 абяцанняў прэзідэнт выканаў толькі 5-ю частку, а паўсотні ўжо дакладна праваленыя. Не ўсе падтрымліваюць палітыку прэзідэнта ў справе Донбасу і спробы дамовіцца з Уладзімірам Пуціным. Але нават у гэтых умовах рэйтынг Зяленскага сярод украінцаў застаецца высокім. Олег Рашатняк, Ірына Дарафейчук, Белсат. Найбольш небяспечнае месца ў шматпавярховіку – гэта ліфт. У тайскім гандлёвым цэнтры падумалі пра здароўе пакупнікоў падчас эпідэміі коронавіруса. Да ўсталявалі ў ліфтах нажныя педалі. Цяпер пакупнікі не кранаюць кнопак, а выбіраюць патрэбны паверх, падэшву абутку. Як гэта выглядае, пабачым у сюжэце без каментара. Дажджы ды замаразкі абяцаюць сіноптыкі ўначы. Якім жа будзе надвор'е ў дзень, пабачым зараз на нашай мапе. А для тых, хто хацеў бы атрымаць яшчэ больш інфармацыі пра дзень сённяшні, запрашаю наведаць нашу старонку belsat.eu. Яшчэ раз вітаюся. Бывайце здаровыя і шчаслівыя.